Здорово. Вообще. Ну, я думаю, што людзей сюды прыводзіць магчымасць цікава бавіць час і пры гэтым карысна для сябе, таму што заняткі фальклорам даюць магчымасць адчуць гармонію, гармонію ў сабе, гармонію ў свеце, якой, я лічу, вельмі не стае ў сённяшнім часе, у сучасным жыцці. Кумі, кумі, добра горілка, будемо піти до понеділка, будемо піти до понеділка. Складемося кумі, барабне 40, будемо піти ще й овторок, будемо піти ще й овторок. Сюди приходять люди, основний ўзрост яких 20-25 год. Гэта студэнты, а таксама працоўныя. І часцей за ўсё гэта не асноўны іх занятак па жыцці, а хобі, таму што людзі зусім розных спецыяльнасцей, накірункаў дзейнасці. Тут мы займаемся спевамі, таксама часам танцы. Больш спевамі, таму што спевы вымагаюць больш часу на вывучэнне, і спевы менавіта тэрыторыі Гомельскай вобласці. А так яшчэ мы займаемся рэканструкцыяй святаў, у якіх удзельнічаем часта разам з носьбітамі. Я сюды прыходжу, каб атрымаць задавальненне ад галасоў, ад народнай культуры, якой сапраўды напоўнены гэтыя сцены, і, канешне, каб пабачыць прыхожых самых лепшых дзяўчат.